У гэтай серыі вы даведаецеся, адкуль з'явілася ўсё навокал па думках нашых продкаў. Разам паглядзім на меркаванне не нашых продкаў, ды як усё гэта суадносіцца з сучаснымі ўяўленнямі. А ў канцы паразважаем, што выглядае больш праўдападобным. Гау-гау-гау, гау-гау-гау, гэта лае дзіназаўр. Паводле народных уяўленняў, асаблівасці таго, што існуе ў свеце, вызначаюцца яго паходжаннем. Таму ў традыцыйных культурах існуе вялізная колькасць паданняў, якія ахопліваюць паходжанне элементаў ландшафт, раслін, жывёл і нават самога чалавека ды грамадскага ладу. Але сярод іх выключная роля належыць паданням пра з'яўленне ўсяго сусвету. Міфы распавядаюць пра нас, з іх дапамогай мы тлумачым, чаму робім так, а не па-іншаму. У міфах усё здараецца з размахам, пачуцця да страны, па драматызму змоцнымі. Міфы тлумачаць нашы каштоўнасці, як ставімся да чужых, а як да сваіх, што святкуем, як молімся багам, дзе беражомся ад нечысці. Міфы, уключаныя ў нашу культурную свядомасць, усведамляем мы гэта ці не. Беларусы здаўна, як і ўсе народы, задумляліся аб паходжанні ўсяго існага ў свеце. Нарадзіўшыся ў незапомныя часы, калі толькі пачынала абуджацца чалавечая пазнавальная актыўнасць, уяўленне аб паходжанні сусвету з бегам часу змяняліся, зазналі ўплывы з боку іншых культур, рэлігійных традыцый, у выніку ўтвараючы унікальныя спалучэнні, якія вызначалі светапогляд. Беларусам у гэтым сэнсе пашчасціла. У нас захаваліся аўтэнтычныя міфы пра стварэнне свету. Магчыма, вы чулі гэты міф, мабыць, дзе яшчэ ў школе, але паслухайце яшчэ раз, паспрабуйце зразумець кожнае слова, злавіць кожную думку. Ну, ці матайце, тайм-коды там ёсць. Калісь яшчэ свет толькі зачынаўся, і нічога навокал не было, паўсюды стаяла мёртвая вада, а пасярэдзіне стаяў нібы камень, нібы што. Адзін раз пярун як разыграўся, і давай пыляць стрэламі ў гэты камень. Ад яго стрэлу выскачылі тры яскры – белыя, жоўтыя і чырвоныя. Упалі тыя яскрыкі на ваду. З гэтага ўся вада скаламуцілася, і свет памуціўся, бы хмары. Але па некаторым часе, як усё высветлілася, дык і азначылася, дзе вада, дзе зямля. А яшчэ па некаторым часе завялося і ўсякае жыццё і ў вадзе, і на зямлі. І лясы, і травы, і звяры, і рыбы. Пасля і чалавек завёўся. Ці ён адкуль прыйшоў, ці вырас тутак. Па некаторым часе гэты жыхар стаў завадзіць свае чалавечыя парадкі. Ці доўга ён так жыў, ці мала. Але меў ён ужо сваю сялібу, меў многа жонак, а яшчэ больш дзяцей. Было яму прозвішча Бай. Як прыйшла гадзіна яго смерці, дык ён склікаў сваіх сыноў і падзяліў усю сваю маёмасць. Толькі на аднаго сына забыўся, бо ён быў на палешні. І з ім былі любімыя бацькавы сабакі – Стаўры ды Гаўры. Прозвішча гэтаму сыну была Белаполь. Неўзабаве пасля смерці бацькі вярнуўся Белаполь з палявання. А браты яму кажуць, ось бацька падзяліў нам усю сваю маёмасць, а табе ён адказаў сваіх сабак, ды яшчэ наказаў, каб ты іх пусціў паволі, аднога ў правы бок, другога ў левы. Колькі яны зямлі аббягуць у дзень, дык гэта ўся твая зямля будзе. Вось пайшоў Белаполь, злавіў дзвюх птушак, прыляцеўшых адна з паўднёвага мора, другая з заходняга. Пусціў адну птушку на поўдзень, дый кажа адной сабацы: «Бяры!» Пусціў другую на захад і кажа другой: «Хапай!» Як паляцелі тыя птушкі, адна ў адзін бок, другая ў другі. Як пабеглі сабакі за птушкамі, дык ажно зямля закурылася. І як пайшлі тыя сабакі, дык і да гэтага часу не вярнуліся. А па іх слядах дзве рэчкі працягнуліся. У адзін бок пайшла Дзвіна, у другі – Дняпро. Ось у гэтых абшарах Белаполі пачаў сяліцца і завадзіць свае лады. Злоўленыя думкі пішыце ў каментары. Такі варыянт называецца стварэннем сусвету з хаосам. Было б, канешне, крута завесці сабаку, назваць яе Стаўрай ці Гаўрай. Але ўжо даўно вырашана, што калі ў мяне будзе сабака, то звацца яна будзе дзіназаўр. Каб было гау-гау-гау, гау-гау-гау, гэта лае дзіназаўр. А цяпер давайце паглядзім, што наконт стварэння свету прыдумалі за Дзвіной ды Дняпром. З
згодна з індуісцкай касмалогіяй, сусвет цыклічна ствараецца і руйнуецца. Гэты цыкл доўжыцца 100 боскіх гадоў. Адзін дзень жыцця Брахмы, творца сусвету, складае 4,32 мільярды гадоў. Пасля 100-гадовага жыцця Брахма гіне і зноў ствараецца новы Брахма. У першы дзень Бог стварыў неба, зямлю і святло і аддзяліў святло ад цемры. На другі дзень стварыў цвердзь сярод вады, аддзяліў ваду над цвердзю ад вады пад цвердзю і назваў цвердзь небам. На трэці – сушу, мора і расліны. На чацвёрты свяціла на цвердзі нябесны, на пяты рыб, паўзуноў і птушак. Нарэшце на шосты дзень звяроў зямных, быдла, гадаў зямных і чалавека. Спачыў дзень сёмы ад усіх спраў сваіх, якія рабіў. Калі па Біблі, то свет з'явіўся не раней, чым за 7000 гадоў да нараджэння Хрыста. Такі варыянт завецца канчатковым мінулым. Быў яшчэ сірык пацешны пра будні Бога, цудатворцы. Таксама знайшоў круты тэлеграм-канал з аглядамі, з нейкімі разборамі фільмаў. Таму, калі ў вас такое бывае, што няма што паглядзець, раю падпісацца, там заўжды можна нешта выбраць. Тэлеграм-канал завецца «Кавалачак жыцця». Вялікі выбух, па-ангельску «Big Bang», гіпатэтычны пачатак пашырэння сусвету, перад якім сусвет знаходзіўся ў сингулярным стане, якое характарызуецца бясконцай шчыльнасцю і тэмпературай рэчыва. На аснове найлепшых наяўных вымярэнняў першапачатковы стан сусвету існаваў каля 13,7 мільярдаў гадоў назад, калі і адбыўся вялікі выбух. Гэтая тэорыя найбольш поўна і дакладна тлумачыць навуковыя дадзеныя і назіранні. Зноў варыянт канчатковага мінулага. Толькі больш мінулага. З аднаго боку, навуковая касмалогія супярэчыць рэлігійнай. Цяжка ўявіць сабе, што Бог стварыў усё для нас, калі мы жывем на планеце сярэдняга памеру, адной з многіх у сістэме, якая складаецца з мільярдаў і мільярдаў зорак, уласных планет і гэтак далей. З іншага боку, узнікае пытанне і да навукоўцаў. А што тады было да вялікага выбуху? Вельмі хутка ды спрошчана ад чалавека, які не бум-бум у фізіцы, а на урокі астраноміі, у якога быў класны час. Ёсць некалькі тэорый. Гучыць як асабліва блізкая беларусам, яна сцвярджае, што сусвет хутка раздзімаецца і пашыраецца, а таксама спараджае невялікія бурбалкавыя сусветы. Ці кішэнныя сусветы. У адным з іх мы і жывем. У іх пашырэнне адбываецца значна павольней і павольней. Нараджаюцца і іншыя сусветы, з якімі мы не можам наўпрост мець зносіны. Атрымліваецца, можна лічыць тэорыю інфляцыі свайго рода навуковым працягам тэорыі хаоса. Будзьма. Да вялікага выбуху існаваў яшчэ адзін сусвет, вельмі падобны да нашага, які пашыраўся, а затым сціскаўся, або наадварот, і ў канцы выбухнуў. Такім чынам атрымліваецца цыклічная касмалогія, гэтак жа, як у індуісцкім апісанні космасу. Выбуха не было, усё заўжды было так жа, як і зараз. Касмолог Фрейд Хойл цвёрда прытрымліваўся тэорыі ўстойлівага стану, паводле якой сусвет існаваў вечна і выглядаў заўсёды прыкладна так жа. Мы бачым, што адзіныя ідэі, якія людзі прыдумалі ў філасофіі і міфалогіі, паўтараюцца і ў навуцы. І гэта не таму, што навукоўцы такія дурныя і нічога новага прыдумаць не могуць. Проста якія яшчэ ёсць варыянты? Наш свет структураваны, паўстаў ці то з нечага неструктураванага, ці то узяўся з чагосьці папярэдняга, ці то так і было заўжды. Як згадвалася раней, паводле народных уяўленняў, асаблівасці ўсяго, што існуе ў свеце, і нават самога сусвету, вызначаюцца яго паходжаннем. А ідэя, што сусвет і ўсё, што ім ёсць, мае пачатак, звязвалася з ідэяй аб часовасці ўсякага існавання. Усё, што калісьці паўстала да быцця, мусіць у свой час адысці ў нябыт, у тым ліку і сам сусвет. І калі канец свету, спадзяюся, яшчэ не хутка, то канец гэтай серыі амаль настаў. Толькі цікава вельмі,
якое з касмаганічных паданняў, якая з касмаганічных ідэй вам бліжэй? Пра Белаполе з сабачкамі, пра магутнага бога, пра цыклічнае перараджэнне ці вялікі выбух? Без гармоніі адрозненняў свет выглядаў бы мёртва, без зместу, нібы шэры фон, які не мае ані контураў, ані перспектывы, ані ўсяго таго, што робіць разнастайным выгляд, ажыўляе дзеянне, што надае вобразу тон і вартасць рэчаіснасці.